День добрый. У эфира «Радио Свобода» з вами Галина Бакунчик. Мы распачинаем прамую трансляцию с Кастрычніцкай плошчы Менску, где тут, у Палацы Рэспублікі, які зараз за моими плячымі, праз некаторы час распачнецца выступ расійскага тэлевядучага Владимира Соловьёва. На знак протесту супраць гэтага выступу, супраць гэтага прыезду, Малады фронт плануе правесці акцыю протесту. Перш чым распавядаць тое, што адбываецца зараз на плошчы, колькі хвілінаў прысвячу для таго, каб апавесці, хто такі Владимир Соловьёв, якая яго асоба. Коротка пра творчую біяграфію. Владимир Соловьёв – вядучы палітычных ток-шоу на тэлеканале «Россия». Аўтар дакументальных фільмаў «Прэзідэнт» і «Светапарадак», заснаваных на інтэрв'ю Владимира Путина. Як публіцыст выпусціў некалькі кніг, сярод якіх «Евангелие от Соловьёва», «Супрацьстаянне России США. Мы русские». Украина включила гэтага журналіста у спіс асобаў нон-грата для Украины паводле ягонай пазіцыі адносна падзеяў ва Украине. Ну, вот мы бачым, што ўжо пачынаюцца тут на плошчы некаторыя падзеі. Падышлі актывісты Маладога фронту, якія і плануюць зладзіць акцыю пратэсту. Мы хуценька рухаемся да прыступа к Палацы Рэспублікі, каб убачыць, што там адбываецца. Я тут бачу, што прыйшоў лідар Маладога фронту Зміцер Дашкевіч, які ўжо распачаў. Можливо, нейкі чалавек, кіруючыся якімі-небудзь інтэлектуальнымі меркаваннямі, каб даведацца лепш пра Соловьёва, набыў квіток, але я вельмі сумнеюся. Людзі распавядаюць, што ім гэтыя квіткі дарылі. Ну, это таксама ёсць паказчык таго, наколькі запатрабавана вось гэта расійская прапаганда вогуле ў Беларусі. Мы сёння пришли, каб раздать вот тем, кто удельничает, кому раздали квитки, записали 100 дисков DVD с фильмом «Who is Mr. Соловьёв». Украинцы выпустили такой вельми цікавый фильм. Трошки мы их вырывались. Кто хочет скинуться на выраб этих дисков, коли ласка, запрошаем, а пока что просто становимся и раздаем людям. Давайте в шерах станем тут самое. Гэткім чынам уже распачынаюцца падзеі. Сябры Маладога фронту выйшлі на прыступкі з плакатам «Беларусь мае быць беларускай» з перакрэсленым расійскім сцягам і перакрэсленай свастыкай нацысцкай. Падыходжу да Змітра Дашкевіча, які звяртаецца да прадстаўнікоў сілавых структур. Актывісты Маладога фронту падымаюць бел-чырвона-белыя сцягі. Як ужо сказаў Зміцер Дашкевіч, дыскі з інфармацыяй пра асобу Соловьёва. «Руска-украінская дружба». Такі плакат трымае адзін з актывістаў, дзе паказана бойка і тое, што адбываецца зараз ва Ўкраіне. Расійска-грузінская вайна, яшчэ адзін плакат, дзе таксама паказаны выявы людзей пакалечаных, забітых. Вельмі шмат журналістаў, ёсць людзі, якія небыякавыя прыйшлі падтрымаць гэтую акцыю. Пакуль што адбываецца ўсё без інцыдэнтаў. Я думаю, все и так достаточно. Віцер, сёння Соловьёв у інтэрв'ю журналістам сказаў, што нехай выходзяць адносна гэтай акцыі, але што на ёй хочуць сказаць? Што вы ёй хочаце сказаць? Мы хочам сказаць, што Расія гэта вайна. Вось тут ёсць плакаты, калі ласка. Вот прыклад расійска-грузінскай дружбы. Ёсць тут плакаты расійска-украінскай дружбы, расійска-сірыйскай дружбы. Расія гэта заўсёды вайна. Там, дзе Путін кажа, Расія
не мае межаў, гэта вайна. Гэта азначае, што Расія прыходзіць са сваімі вайсковымі базамі, со своими вежливыми зелеными человечками и начиная навязывать свой лад панавання. Сегодня мы взяли вот такие диски, украинские наши сябры выпустили фильм «Who is Mr. Соловьев?» И для тех людей, которые вот мы ведаем, их запытывают журналисты, квитки им просто раздают, яны не ведают, что это за мерапрыемства. Я думаю, вельмі цікава буде поглядеть на сапраўднае лжывае аблічча российской пропаганды. Зміцер, ізноў жа сёння падчас прэсавай канферэнцыі ён сказаў, што, можа быць, у такіх маштабных падзеях, як войны паміж Расіяй і іншымі дзяржавамі, яго асоба не такая значна, перабольшаная значнасць. Можа быць, сапраўды, вот акцыя перабольшаная. Вы што пра гэта скажаце? Я, можа, не зусім зразумел пытанне. Салаўёў ідэолог расійскай вайны. Перабольшана яго асоба, або не перабольшвае, но працуе на тое, каб павялічваць агрэсію грамадзян Расійскай Федэрацыі ў дачыненні да ўсіх тых, хто не хоча жыць па указцы Кремля. Ён на гэта працуе. Мы супрацьстаім этой прапагандзе. Вот все даволі проста. Дякую, дякую. Нагадаю, што Рада Свабода вядзе прамую трансляцыю з Кастрычніцкай плошчы Менску ад Палацу Рэспублікі, дзе мае адбыцца выступ расійскага тэлевядучага Владзіміра Салаўёва. Малады фронт пратэстуе супраць гэтага выступу ў вулічнай акцыі. І вось зараз мы бачым, што да моладзі выйшаў прадстаўнік Палацу Рэспублікі, аховы Палацу Рэспублікі. Ну, тым не менш, ён развярнуўся і сышоў, а дарогу да Палаца Рэспублікі перагароджваюць прадстаўнікі сілавых структур. Зрэшты, туды ніхто і не збіраецца праходзіць, моладзь выстраілася на прыступках. Зараз яе адціскаюць з прыступак Палаца Рэспублікі. Живя Беларусь! І вже Живя Беларусь! Живя Беларусь! частка людзей сышла. Живе З Беларусь! прыступак, у прыватнасці Зміцер Дашкевіч. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Россия, это война! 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 И лживой пропаганде! Нет! Путину! Нет! Кремлю! Нет! Лубянцы! Нет! Россия, это война! Россия – это война! Россия – это война! Россия – это война! Зміцер Дашкевіч прапановвае будучым гледачам і удзельнікам творчага вечара дыскі, а тым часам маладзёнаў пачынаюць заштурхоўваць з прыступак Палаца Рэспублікі, сысці. Іх выштурхоўваюць з прыступак Палаца Рэспублікі. Будь ласка, нам не принципово. Халуи Кремля... Руки убери! Вас никто не трогает, будьте добры, спуститесь. Спадар, давай спустимся. Халуям Кремля... Займо! Ну, хай стоит, славно, у нас все люди. Маладыя людзі спрабуюць утрымацца на лесвіцы з плакатамі, а іх прыцягваюць заштурхоўваць, сілай выштурхоўваць з прыступак гэтага палацу. Да, аккуратно, осторожно, не упадите. Так что видишь, вот закончилось. Вельмі сціснутыя ўжо ў кола удзельнікі акцыі. З аднаго боку журналісты, некаторыя людзі, якія прыйшлі падтрымаць, ну і з другого боку вядома хто. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Адказам на сілу ёсць скандаванне «Жыве Беларусь». Нагадаю, што ў эфіры «Радыё Свабода» і мы вядзем прамую трансляцыю з Кастрычніцкай плошчы Менску перад выступам расійскага палітычнага тэлевядучага Владзіміра Салаўёва, акцыю пратэсту супраць ягонага выступу. Тут у Палацы Рэспублік выступаюць актывісты Маладога фронту. У нас свои политинформаторы. Есть Белая Русь, есть Белорусский Республиканский союз молоді. Неабыякавыя людзі, якія прыйшлі падтрымаць акцыю, застаюцца на прыступках. Гаспадарня Ніна Багінская, як заўсёды, трымае чырвона-белы сцяг. Іншыя людзі таксама... Не крамлёўскім агітатарам! Не крамлёўскім агітатарам! Не крамлёўскім агітатарам! Не крамлёўскім агітатарам! Не информационной войне! Не информационной войне! Не информационной войне! Пакуль тут ёсць хвіліначка, перапытаем удзельнікаў пра тое, чаму яны тут, які мае сэнс эта акцыя, на вашу думку. Як бачым, яна не шматлікая, як бачым, што тут шмат супрацьстаяння. Все ж такі, чаму вы тут? Тому така лухта, як, наприклад, учора по ОРТ не казалася, і не лився бруд усякий з російських каналів про нашу країну, тому що яны там аж сліною походять і кажуть такі речі, яких нема насамрэч у Білорусі. І ось приїхав чоловік один, самый яркий, які любить такі речі казати, і ми хочемо виразити свій протест таким чином. Дякую вялікі. Як вы лічыце, ці мае нейкі вынік, нейкі сэнс вот эта сённяшняя акцыя, ці будзе на месяц, яна патрэбна, наколькі яна важна? Мы павінны рабіць все, што можам, все, што у наших сілах. І больш таго, мы павінны захвочваць урад Беларусі, супрацьстаяць прапагандзе, якая створана Крамлём, якая вядзецца ўжо даўно, некалькі год, потому что гэта вельмі небяспечна для нашай краіны. Мы павінны неадкладна рэагаваць на ўсё, што трапляе ў інфармацыйную прастору Беларусі. Мы павінны сваю інфармацыйную прастору абараняць, таму што шкода ад інфармацыйнай вайны яна велізарная. Гэта тысячы, дзесяткі тысяч грамадзянаў, у якіх змяняецца свядомасць, падмяняюцца каштоўнасці, якія пачынаюць жыць у расійскай імперыі пасля прагляду тэлевізійных праграм і не адчуваюць сябе беларусамі пасля прапаганды, якая ільецца з экранаў тэлебачання. Таму мы павінны не толькі фільтраваць тое, што трапляе ў нашу інфармацыйную прастору, мы павінны ствараць альтэрнатыву усім тым прапагандзісцкім праграмам, якія зараз працуюць і даводзяць хлусню да жыхароў Беларусі. Мы мірная краіна, хопіць нам войнаў у гісторыі. Мы хацім жыць мірна, без войн. Дзякуй вялікі, дзякуй. Тым часам мы бачым, што на прыступках Палаца Рэспублікі, далей уже на парозе таксама адбываюцца нейкія падзеі. Мы маем туды прайсці, каб пабачыць, што зараз адбываецца. Тут уже бачна штурханіна. З метра Дашкевіча уже скручваюць сілавікі ў цывільнай форме. Ён скандуе «Расія, гэта вайна», тым часам яго пачынаюць хапаць і... Гэта вайна! Расія, гэта вайна! Дмітра Дашкевіча спрабуюць выхапіць з групы людзей, яго спрабуюць абараніць грамадскія актывісты, спрабуюць абараніць людзі звычайныя.
российской Святора пропаганде! Дашкевича тримають під руки Путину! ніякові люди, які прийшли на цю акцію. Путин! Это война! Россия! Это война! На Дмитра наші Дашкевича спробують напасти сили, і в тому ліку на журналістів так само. Что вы хотите? Ну пройдем, Криваска. Пройдем. Починається штурханіна, і знову ж все вокруг Дмитра Дашкевича. Некалькі чоловік ще застаються на приступках з плакатами, але тут видовочено, що йде полювання на менавіта на лідера, які цю акцію закликав прийняти уділ. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, я думаю, вот эта реакция вельми показана. Дмитро Дашкевич застається, поки що його Акції, які ми проводимо, примірковані, да, там, стяга, неких культурных каштовностей, приходит у рази меньше спецслужб, чим на ахову Соловйова. Это свідчить, як і много інше, про те, що сьогоднішня білоруська держава – це просто вот такий додаток ідеологічний Кремля, кольки б яны не пижилися і що б яны там не казали. Ну, тим не менш, ми протягуємо наше мероприємство, яке буде відбуватися до початку концерту, поки тут ходять люди, заходять. Роздавайте, може, людям. Ну, ось ви чули, що сказав Дмитро Дашкевич. Він не збирається сходити, не глядячи на ці атаки. Будемо сачити, що зараз відбувається, за їм літерально йде усе течення ахови, яке тут є. Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Ну куда вы тянете? Мы никому не перешкоджаем. Бачимо штурханіну, відштурховують усіх останніх удільників від приступу к Палацу Республіки. А ще застається одинокий стяг Ніни Багінської, але і там так само спробують добратися у її. Не кремлевской пропаганде! Не кремлевской пропаганде! Спробують вирвати стяг, червоно-білий стяг у активістів. Так само спробують затримлювати. Дмитра Вінярська так само, я бачу, ведуть з приступу Палацу Республіки під руки. Тут відбувається кілька таких кропок напруження, там, де зараз бачимо Ніну Багінську, яка тримається зі своїм червоно-білим стягом на приступках. А увогуле у кількох кропках такі кропки напруження відбуваються. Здимай! Прыщ! Без нас Михаил Лукашенко сдастет, не обороните. А ну вон отсюда! Ты не кидаешь. Меня до девятом десятку. Ты мой правнук, говнюк. Подлые! Без формы, я вас не могу поважать. Вы без формы, вы бандит, вы без формы. Я поважаю форму, уладу, президента своего бороню. Сколько вам платят? Президента бороню. Ви за що його? Найми ты! А я лягу. Раз об тебе я ночью говорил. А вы кого бороните? Гроши свои! А здесь форму я на колени стану перед вами. Сребреников! Я
Ну бандитами не повинні бути. Поделись со своими тварями. Тише, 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 не надо. Ну, ви бачите, відбувається такий інцидент, коли вже людей в сталому віку спробують заштурхати. А так само некоторые глядачи Соловьева не разбираються, хто є хто, дають 30 сребреників представникам спецслужб, а після сваряться от на господарню Ніну Багінську. Ну от бачимо ще один інцидент у спробуванні так само, видать, затримати когось. Починається бойка літерально. І знову спробують затримати Дмитра Дашкевича. І вельми моцно і жорстко. В кепке Нью-Йорка. Кто представится? Может кто-нибудь представиться? Шакалы. Ты можешь представиться? Да? Як бачимо, знову, бачите, починають уже брати на руки його, як видать, що видалить отсюда з Польщі. Россия, это война! Россия, это война! Россия, это война! Руки уберите! Починається літеральна бойка. Я нагадаю, що на площі Костричницької у Менську має відбутися виступ російського тележурналіста Соловйова, прокремльовського пропагандиста. І ось супроти його виступу тут, біля Палацу Республіки, зібралися активісти Молодого фронту, щоб виказати свій протест супроти цього виступу. І бачимо, що ця акція не відбувається тихо і мирно, незважаючи на те, що молодь прийшла з стягами, з плакатами, ніяких діянь супротиправних ці силових не учиняли, но тим не менш вот, їх спробують силою виштурхати отсюда, затримати, і тільки, видать, вот такой солідарності поміж собою, і вони спробують один другого відстояти, як не відбулося це затримання. Дмитрий Дашкевич спробує роздавати удільникам цієї вечорини диски з інформацією про Соловйова і обіцяє, що буде залишатися тут до початку цього концерту. Но мы, тем не менее, будем раздавать. Ці удасться йому тут заставатися, ну, будемо бачити. Принаймні, поки що тут ідея вельми моцне супротистояння для того, щоб не відбулося цієї акції протесту, для того, щоб не дати молоді виказати свою думку, свою позицію. Дмитрий Дашкевич спробує роздавати диски тим, хто йде на концерт. Ну, поки що відмовляються. Причому одна жінка зблитала представників силових структур з удільниками акції, запихнула йому за каунер 300 рублів, як символ 30 сребреників, а після опинилося, що вона йшла на цей ж самий концерт. Аня, не моя. Трофей. Фильмы про Соловьева. Соловьев лучший пропагандист в мире. Россия, это война! Не информационной войне! Не информационной войне! Не информационной войне! Добре, добре. На гэтую хвіліну бачым, што на прыступках Палаца Рэспублікі застаюцца яшчэ некалькі чалавек, актывістаў, гаспадарня Ніна Багінская, яшчэ не іншыя актывісты, якія прыйшлі падтрымаць акцыю Маладога фронту. Самыя актывісты тут некалькі чалавек у розных месцах знаходзяцца, паколькі ім фактычна не даюць разам быць, іх спрабуюць затрымаць і
расструхоўваюць розныя месцы. Змітра Дашкевіча некалькі разоў спрабавалі затрымаць, але яму ўдалося ўсё ж таки вырвацца. Ён спрабуе раздаваць удзельнікамі канцэрту дыскі з інфармацыяй, хто такі Салаўёў. Як я ўжо казала, ён вядомы сваімі выказваннямі адносно падзеяў ва ўкраіне, назваўшы, што там фашысты ваююць з фашыстамі, што Беларусь гэта частка расійскай пропаганде! Не кремлевской пропаганде! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! О какой пропаганде, да? Вокзал, Россия! Да вас выкидывать надо, ребята. Путин – это война! Пока вы не разобщи, выкидывать вас надо. Путин – это война! Да сами вы война. Куда их выкидываете? Сами война. Куда вы их выкидываете? Вы сами война. Слушайте, что вы орете тут? Ну как чего? Вы что вы орете? Чемодан, вокзал, Россия! Мы это слышали. Чемодан, вокзал, Россия! Да, в Киеве. Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Ну, так аналогично, отповедно. Ну, так я ж кажу, отповедно. Як бачите, тут ёсць сторонники русского свету, ну это не дзіўна, для іх свята ладзіцца, вот яны і ідуць сюды. Роман, давайте с башни было. Я хотела бы, пакуль вот ёсць хвіліна цішыні, такого зацішша, і зноў жа звярнуцца да ўдзельнікаў акцыі, што яны думаюць пра тое, што адбываецца. Ну, па-першае, хотела бы перапытаць, вот, што б вы сказали тым людзям, якія вот, ну, тут прыйшлі і казалі, што вот вас трэба выкінуць, якія ідуць на канцэрт ахвотна, якія арганізоўвалі гэты канцэрт. Што вы сказали вот гэтым людзям? Я скажу гэтым людзям, што іх падманули. Іх падманули Салаўёў, Кісялёў, Сіманьян. Так, як яны падманули у тым ліку, расейцаў, у тым ліку, которых жыхароў паўднёвага ўсходу Украіны. На сумленні Салаўёва і яго калег сотні тысячы забітых, тых, хто ўжо загінуў, і тых, хто яшчэ загіне. Яны павінны ведаць, за ўсё ў гэтым жыцці прыйдзецца адказваць. Вось Юліус Штрайхер, ён быў пакараны адно за прапаганду, якую он вёў Нюрнбергскі трыбунал. Магчыма, іх таксама чакае трыбунал, той ці іншы. Але ва ўсякім разе ён іх чакае ў пекле, дзе яны апынуцца за тыя злачынствы, якія здзейснілі на сваіх працоўных месцах. Дзякую вялікі. Яшчэ да аднаго ўдзельніка пытання, як вы лічыце, ці гэта вот зараз цяперашняя акцыя на выключна супраць выступу гэтага ж самага Салаўёва, ці гэта больше сэнс мае, вот эта акцыя, яна мае больше сэнс? Эта акция мае вялікі сэнс, потому что Соловьев это одна шишка Кремля, один провокатор Кремля и пропагандист Кремля, а таких пропагандистов хапает там и Киселев и так далее. А тому эта акция надбывается не только супроть Соловьева, хотя Соловьев так сам он, как человек, он каже хлусню і ми це ведаємо, але так само ця акція виступається супроть російської пропаганди, супроть російської агресії, як вона зараз відбувається повсюди і в Україні, і в Чечні, і так далі. І це наш сусід такий, що лізе в чужу хату і хоче щось, треба, щоб з ним були сябровські відносини, щоб його поважати. Тут такі є. Дякую, велике, дякую. Тим часом вас. Каждый ранковирус развивается по 7 ступеням опасности, творим нами злом. В определенных уровнях версия зла поднимает устойчивость. Если Земля добавит зло войной, эпидемия начнет всех косить. Скажите, вы тут як? Пробачте, ви тут як? Ви прийшли на концерт, ви прийшли потримати акцію, як? Сказать правду. Конечно. Добавим зло войной, эпидемия уже всех убить. Але ви не кажете, чому ви тут? Бог не дозволить, тогда территории, где ядерное оружие разрабатывали, где больше затраты на вооружение. Зрозуміло, да. Це довга говорка, ми, на жаль, не можемо довго розмовляти. Дякую вам, великий. На пороге ликвидации. Дякую вам, дякую. Ну, тим часом ми бачимо, що молодь знову стала каля приступок Палацу Республіки, знову з плакатами. Путин – это война! Путин – это война! Путин – это война! Не кремлевской пропаганде! Не кремлевской пропаганде! Уберите идиота
идиотов этих! Уберите идиотов! Удельники концерту подходят и выказывают свое меркование. Вокзал Россия! Россия, это война! Не кремлевским халуям! Чемодан, вокзал Россия! Чемодан, вокзал Россия! И снова начинается Что? Вы хотите, чтобы было так, как на Украине? Я не хочу, чтобы было вот, уже, я уже не хочу. Я без чемодана. Это моя Украина. тут розпочалася спречка поміж Мінаком і активістами Молодого фронту. От чоловік, який зійшов і знову вернувся. Я просто попрошу, чтобы собраться и нормально тут выкинуть. Понимаете? Идите и просите. Попроси, иди. Ребята, я не знаю, давайте как-то их выкинем, честно говорю. Простите, а вы кто? Я просто обычный белорус. Понимаете? Чего вы орете? Чего вы орете? Чемодан, вокзал Россия! Что ты не разумеешь? Что ты не разумеешь? Перестаньте орать. Что ты не разумеешь? Я не Скажи. хочу, чтобы вы орали. А ты так не разумеешь. Я тебе один раз сказал, другие. Я честно Сколько тебе сказать? У нас своя точка. Я не понимаю, если вы думаете, что Что- вокруг что- стоят слухай, что ты не спокойные разумеешь? люди, Что ты то не они вас разумеешь? не Ты скрутят, уже эту скрутят. думку казал. Что еще скажешь? Что? Ну, Я просто говорю. мы собрались, как протестовать супротив пропаганды. Так протестуйте. Вот мы это Протестуйте. и Ну не робим. орите тут, что вы орете тут? Слухай, Сябр, ты не разумеешь меня. Да я все разумею. Я тебе уже 10 разов У нас есть очень хорошее, понимаешь? Ты все ровно мне задаешь одно и то же питание. Ви кажете у свої меня аргументи, такое Крилас. Отчувание, Я что ты пришел, я не просто совсем объясню. добро меня разумеешь. Молодой человек, я пришел на концерт. Хочу спокойно прийти на концерт. Это не концерт, это концерт. акт. Это акт пропаганды. Да, Так, это не творчий вечер. Это да. Когда вы дойдете до уровня хотя бы Соловьева, я с вами поговорю. Соловьев, это пропагандист. Это инструмент информационной войны Кремля. Разумеете? что Это тут не кричите? творца, это не творчий вечер. Гэта ніякі не пісьменнік. Гэта крамлёўскі халуй, які Сказали. свою гразь поливае. Не кидайте перлы перед свиньями. Сказали, идите. Россия, это война! Россия, гэта война! Россия, гэта война! Ребята, Россия, гэта война! Россия, гэта война! да вы сумасшедшие. Россия! Это война! Ребята, вы сумасшедшие. Россия, это война! Но Чемодан! Вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! ребята, вы издеваетесь. Россия! Чего вы орете? Пасля програм Соловьева такие люди, як ви, Чого? становяться вар'ятами. Бачите? Да не ви оріть. приймаєте каштовності Росії після прогляду гэтых програм. Хорошо, все. У нас повинны быть свои каштовности, белорусские. Мы живем у Беларуси. Чоловік видовочно... Ну так чего вы орете? Я не уверен, что вы поделяете Ну так чего вы орете? Так не орите, спокойно скажите. Придите, спокойно Вы скажите. не разумеете ни после 10, ни после 20 разов, як мы вам сказали. Когда нормальные люди просто говорят, это все нормально. А когда вот вы так орете просто на людей, Мы не только это для хорошо. вас, вибачайте, А для там кого? люди с далекой. Ребята, кому не нравится, что они орут? Вот скажите честно. Не подобается, не Вот не подобается. Никому не нравится ваш крик. Да, никому не нравится ваш крик. Ну что, Ну почему? ось такі ми ганебники, Свет убери. ганебники Ну. такі ми тут кричим нечто. Да это какой-то, я честно говорю, это. Не кремлевской пропаганде! Не кремлевской пропаганде! Россия, это война! Россия, это война! Акція протягується, Это война! молодь протягує скандувати лозунги для тих людей, які йдуть на гэты виступ. Вельмі многі ставяться вельмі агресивно до Путін, забойся! тих людей, які йдуть. Путин, забойся! Ті люди, які йдуть на Путін, концерт, забойся! некоторі з їх Путин, Некоторые из них- забойся! виказують своє меркаванне адмоўна і вяртаюцца, каб выказаць яшчэ раз. Это просто шарик. Толькі што адзін такі чалавек спрачаўся з удзельнікамі акцыі. Россия, это война! Россия, это война! Россия, это война!
союзу с агрессором! Приходили люди такие, кричали и орали. Ніяких союзів з імперською Росією! Ніяких союзів з імперською Росією! Ніяких союзів з імперською Росією! Какого он это? Я говорю честно, это же нормальный человек не будет так орать. Соловьев клоун российской пропаганды! Даже. Да нет, я считаю, что это антисоциальные типы. Их надо удалять от людей. Часом ідуть на гэтую сустрэчу будучи удзельнікі гэтай акцыі. Вы лучше снимите людей. Некаторыя спокойно, спыняюцца, нормально глядзяць, стоят. праходзяць далей, а некаторыя навязваюць сваю думку. Мы так бачым адзін чалавек. Не кремлевской пропаганде! Не кремлевской пропаганде! Путин — это война! Путин — это война! Путин, это война! Путин, это война! Путин, это война! Не поверьте мне, вы запутались. Вы запутались, это 100%. Калі ласка, вы чулі шмат выказвання гэтага чалавека, як ён кажа, што ён тут мінак выпадковы. Я так разумею, што вы таксама не удзельніца акцыі, а прыйшлі падтрымаць, правильно ці не? Падтрымаць, канешне, акцыю. Чаму? І што вы скажаце пра такія выказванні, вот пра такія настроі ў людзей? Ну, я думаю, што это выказваецца чалавек, напэўна, які працуе ў гэтых структурах, таму што бачна, праўда, твары, ці вайсковы, ці міліцант, штосьці такое. І гэтыя ж структуры, перадусім, у нас в Беларусі, я так разумею, вайсковцы, ці супрацоўнікі там МВД, КГБ, часта гэта таксама расейцы былі. Я так думаю, што это яшчэ засталося вельмі моцна яшчэ з савецкіх часоў, таму яны так выказваюцца. Это зразумела. Ім же не на руку, як бы, перамены. Што думаеце пра тое, што адбываецца тут, так? І што вы думаеце ўвогуле пра саму падзею, пра тое, што вот адбываецца гэты выступ, наколькі гэта ўвогуле сур'ёзна ўсё? Ну, сур'ёзна, бачна, што сур'ёзна. Па-першае, на акцыю нават прыйшло не так шмат людзей, правда, больш прыйшлі такія, ну, скажем, тут адчайныя людзі, змагары нашыя. І Салаўёў — гэта прапагандыст, канешне, крэмлёўскі, хлус. Так что, ну, я скажу, як веруючы чалавек, там, где хлусня, так это сатана, ён айцец хлусні усяляка. І бачна, што такія супрацьстаянне вельмі такое моцнае. Вось, і, на жаль, прапаганда праз мас-медыя, ну, яна вельмі ўздзейнічае, так, што адурняе, так сказаць, цэлыя народы. Правда, наш народ таксама. Але ці мае сэнс эта акцыя? Вот вы толькі самі так. Мае сэнс, канешне, мае, таму што нават дзеля вось гэтых людзей, супрацоўнікаў, правда, каб яны, можа яны задумаюцца. А тым больш, што жанчына падышла да нас і запыталася, напрыклад, што это за сцяг. Мы здзіўляемся, пытаемся, адкуль вы, а я мінчанка. Я кажу, а вы не памятаеце, спадар Лукашенка, ён же прымаў прысягу пры бела-чырвона-белым сцягу. Так што людзі нават пытаюцца, тыя, які ідуць, кажа, што любіць Салаўёва, правда, так што... Зараз пачынаюцца дыскусіі паміж удзельнікамі і прадстаўнікамі. По той же самой цене, потому что все остальное раскрадывается. Вы мне лекцию не читаете. Идите, читайте лекцию своей жене. По макроэкономике. Очень просто. Откажитесь от русского газа, от русской нефти. И С радостью, так что вы вы же будете ее делать? пропановываете, эту нафту с Простите, пулей а в продукцию Вы же заставляете ее куплять. Продаете. Бачу, што на палацы Рэспублікі, на прыступках і зноў пачынаецца нейкая штурханіна. Бачым, што выстройваецца
А почему они... Кстати, а ты куда... Ён дэмакрат, і поэтому вот ён на гэта як бы ставіцца вельмі лаяльна да гэта. Ну, як бы у сваім духу ён адказаў і сышоў пад ухвальныя воклічы тых людзей, якія прыйшлі яго паслухаць і паглядзець. Ну, зрэшты, гэта не дзіўна. Тым часам працягваецца акцыя, маладафронтаўцы скандуюць «Путін забойца, Расія – гэта вайна». Не кремлевской пропаганде! Не кремлевской пропаганде. Нагадаю, што гэта прамая трансляцыя Радыё Свабода з Кастрычніцкай плошчы Менску ад Палаца Рэспублікі, дзе распачынаецца канцэрт расійскага тэлежурналіста Владимира Соловьёва. Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Чемодан, вокзал, Россия! Не кремлевскому фашизму! Не кремлевскому фашизму! Не кремлевскому фашизму! Не кремлевскому фашизму! Не кремлевскому! Беларусь! Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ніяких союзів з імперською Росією! Ніяких союзів з імперською Росією! Ніяких
Смотри, ее снова брать. Кого? Россия!
Добре. Ну, пишет, что есть, хай глядит. Нагадаю, що в ефірі Радіо Свобода ми протягуємо пряму трансляцію з Кострищенської площі Мінську, де проходить акція протесту Молодого фронту супроти виступу тут в Палаці Республіки російського телеведучого Владимира Соловйова. Тягом этой годины, як відбувається акція, некалькі удзельників спробували затримати супрацовники силових структур. Тим не менш, люди здолели утриматися, ніхто не був затриманий. Акція протягується, хоча з інцидентами періодичними до їх підходять люди, які йдуть на концерт, виказуються образливо. І таких людей є тут, але шмат людей, які прийшли підтримати так само їх. Отзначу, що так само на кілька хвилин у супроводженні своїх охоронників вийшов сам гость, сам Владимир Соловйов, який виказався відносно акції так, що, мовляв, його прихильників значно більше, ніж тих людей, які прийшли зараз на площу. Негативно виказався відносно незалежних журналістів, відносно усіх удільників акції, весь час повторяючи, скільки кому заплатили. Треба сказати, що люди так само триваються вельми годно, вельми довго, і незважаючи на той тиск, який відбувається зараз на їх. Поглянемо зараз на площу, як це виглядає зараз. Які на початку відрізаний уваход на приступки площі Свободи представниками силовиків. Я прошу всіх, щоб мене почули люди. Да вы на них не важили, в конце концов. Не знаю, вы чуете, послухали, Янка Купала, «Держ белорусские сыны», написанный в 1919 году. Янка Купала, «Белорусские сыны». 1919 год. По белорусским битым шляху поючив кайданові звони. Розпочинаються вихватувати у людей, вихватувати плакати. Знову ж люди невідомі, які підходять і вихоплюють з рук плакати. Зараз тут тікують по кілька чоловік і штовхаються локтями. Тим часом один з людей, хто прийшов підтримати цю акцію, читає зараз вірш Янки Купали. Як полка вирвана з струни, висить чужий стяг, а тримає хто? Білоруські сини. У Білорусі спів чужацький, як над костями кругани, крумчать чужинці, а їх кладом хто? Білоруські сини. На белорусском буйном поле с весны до новой весны растут крыжи, а под крыжами кто? Белорусские сыны. Дякую за увагу, сынки, и не только сынки. Я Микола Советский. Профессор, перший вязень на Крещина. Это зафиксовано в керамічній печаті. Знову з'явився Дмитро Дашкевич, і знову його спробують... Сябры, всім великий дякую за уділ в сьогоднішньому мероприємстві. Ми прийшли сьогодні сюди. Не чапайтесь, Дмитра. Я бачу вам чесно. Не чапайтесь, Дмитра. Ми прийшли, щоб засвідчити своє неусприйняття російської пропаганди. Няхай може приходить покуль, що не шмат людей, але тим не менш, я думаю, гэта позиція многих і многих білорусів. Ми записали сьогодні 100 дисків DVD з фільмом «Хуй містер Соловйов», і ті люди, многі з яких приходять тут по безплатних квитках, можливо, не ведають навіть, куди йдуть. Ми їм роздали гэтыя фільмы, і в прынцыпе гэта акцыя была менавіта для іх, каб ім распавесці пра Соловьёва, Ілгуна, Хлуса, ідэолага войны і забойстваў. Сам Соловьёв, натуральна, нас не цікавіць, і он тут выходзіл, но я думаю, з такімі людзьмі нават няма пра што размаўляць. Бог пра іх кажа, не кідайце перлаў перад свіннямі.
Тобто, коли сам Ісус Христос визначає певну категорію людей за свиней, їм уже нема що доказувати. Ми потлумачили тим людям, які, можливо, не ведали, що це таке. І тому вже, як мероприємство почалося, хто жадав, напевно, прийшов на гэты концерт Шута Соловьева, мы сканчиваем наше мероприемство. Великий дякую всім, хто прийняв уділ, журналістам за підтримку. Добре. Дурноватый. Мы тебе хотим проводить. Живя Беларусь! Живя Беларусь! Живя Беларусь! Чи стало для вас нечаканністю те, що знайдуться білоруси, які будуть крушити Росію? Не стало нечаканністю. Для мене, ведаєте, було б нечаканністю, як яны не знайшлися. Як яны не знайшлися. Лукашенко 20 гадоў вырощивал структуры русского свету. Нават, калі там нехта кажа, ён цяпер павернуўся, ён цяпер адумаўся. Ну, 20 гадоў ён садзіл патрыётаў і заганял іх в асфальт. І мы бачым, в принципе, і сёння вот нас топтали в асфальт. По якой причине? Мы ж тут не вышли ни на резиденцию Лукашенко протестовать, да? Потому что это структуры российского света. Это и генералы, они скончили российские установы. У их кабинетах висят российские стяги ДНР. И они в своих суполках, там, в социальных сетках восхваляют террористов ДНР. ЛНР – это структура российского света. И Соловьев есть тем человеком, який пропагандує войну, пропагандує забойство. И тому для нас не дивно, что они вырастили вот за этот час таких своих прихильников. Дмитрий, у тебя все с каждым разом все охова повеличивается. Не боишься, что разорится режим, что столько оховников? Ну, мы на то и працуем. Чем больше акций, тем больше оховы, тем худшее паде. Это российский беззаконный режим Беларуси. Супраць войны, да, мы супраць войны. Мы маем приклад российско-грузинской дружбы, да? Российско-української, російсько-сирійської. А як ви думаєте, господар Дмитрів, чи використає Соловйов у своїй наступній передачі оповідь про ось таких білоруських бандерів? Він там може використати все, що завгодно. Ну, я думаю, було б горш, каб ён прийшов, а тут його зустрікають з хлібом з солью. Пару шутов. Это было бы горше. И они бы пропагандовали в России, что это их земля, мы пришли, мы тут робим, что хотим. А сьогодні він ведає, що є ті, хто здимає голос. Сустракают, но без хлеба и без соли. А, вы не рады? Ну, не вельми. А вы? Ну, не знаю. Ну, подумайте. Подумайте. Ось таким чином завершилася акція. Зміцер Дашкевич ще тут розмовляє зі своїми прихильниками. Є ще кілька чоловік, які прийшли на цю акцію як знак підтримки. Формально вона закінчилася, а неформально протягується. Шапку отдайте, поскольку. Забрали, видать, зато червоный зеленый. Сегодня вечером я принесу там штяков 6. Подойду на Секретарня Ніна Бадінська разом з Дмитром Дашкевич, Ольга Миколайчик. Ну, це люди, які часто удзельничають у акціях протесту і приватності прийшли на її сьогодні і активно удзельничали. Вони разом з червоно-білими стягами, які згортують, покидають Кастричницьку площу. Я тільки нагадаю, що в цю годину з вами була Галина Бакунчик. Це була пряма трансляція з Кастричницької площі Менську на Радіо Свобода. Ми повідомляли про акцію протесту, яку проводив Молодий фронт супроть виступу тут у Палаці Республіки російського пропагандиста Владимира Соловйова. Приносимо пробачення за технічні неполадки, які відбувалися у нашому ефірі. Будем стараться их не допускать и просим долучаться до наших телетрансляций наступными разами. До новых встреч!